Сельскія школьнікі з Гомельскай вобласці сталі часцей перамагаць на рэгіянальным этапе рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах. Сёлета дыпломы атрымалі больш як 20 навучэнцаў з вёсак рэгіёна. У мінулым годзе было 15. Трэці этап рэспубліканскай алімпіяды прайшоў паспяхова. Удзел у інтэлектуальным спаборніцтве прымалі звыш 1000 школьнікаў, прыкладна 100 з іх з сельскай мясцовасці. Алімпіяда праводзілася па 17 вучэбных прадметах, упершыню па фізічнай культуры і здароўі. Найбольш папулярным прадметам у школьнікаў Гомельскай вобласці стала матэматыка. Усяго па выніках рэгіянальнага этапа алімпіяды дыпломы атрымалі 460 навучэнцаў. Радует то, што з кожным годам увеличваецца количество ребят сельскай местности. В этом году их стало 21, это больше, чем в прошлом году. И по результатам олимпиады сельские школьники показывают знания наравне и с городскими школьниками, добиваются прекрасных результатов. Имеют дипломы первой, второй и третьей степени, это нас радует. Заключный этап Республиканской олимпиады пройдет с 25 по 29 соковика. Нашу область на им представят 210 школьников. У составе команды представники установ эдукации из 13 районов в области, города Гомеля, а так само Гомельского и Мазырского областных лицеев и лицея МНС. Лепшие у химии, биологии и працовным навучании будут оборонять гонор региона в родных стенах. Удельников Республиканской олимпиады по гэтых прадметах прымуць Гомель і Жлобін.